Ледь бачыла, радзіма моя дарагая, радзіма моя дарагая, ты ў шчасці жаданым жыві, я сэрцам табе прысягаю, у шчырай сыноўнай любві, на рэках шырокіх і нівах, заводах, будоўлях, насцяж, народ наш працуе руплівы, і край узвышаецца наш, навокал жыццё расцвітае, і песня взлітае сама, не лепей ад роднага краю. Нічога на свеце няма, чужой землі нам не трэба. Пачуцці у нас сёння адны. Мы хочам, каб мірнае неба не знала пажару вайны. Мы дружны народам жадаем і шчырай братэрскай любві. Радзіма мая дарагая, красуйся і ў шчасці жыві.